Тетяна Олександровна Гурик – это наш классный керівник. Наставник русской мамы. Добрый человек. Наставница родной мовы. Татьяна Александровна – это профессионал. Вихователь. Тетяна Александровна – это мой любимый наставник. Режиссер и сценарист. З Євзасьоти можна душевно поговорити. Доброй раницы. Настаўнік – прафесія, на якой трымаецца наша грамадства. Гэта не простая прафесія. Яна незвычайная. Бо толькі дзякуючы ёй настаўнік не толькі перадае веды, выхоўвае грамадзяніна, а і раскрывае перад дзецьмі рэальную, сапраўдную красу жыцця чалавека. Уважлівасць, дабрыня, тактычнасць, справядлівасць, чалавечнасць і абавязкова любоў. Вось якасць ідэальнага педагога. А яшчэ настаўніку неабходны кампетэнтнасць, крэатыўнасць, гумар і здольнасць да самаўдасканалення. Кажуць, быць настаўнікам – гэта прызванне. Іншы раз цяжка зразумець, які ты настаўнік. Кожны дзень я спрабую ўціснуць сваю працу ў рамкі працоўнага дня, не несці яе да хаты. Ды не атрымліваецца. Сур'ёзная метадычная падрыхтоўка да урокаў, праверка сшыткаў, пазакласныя мерапрыемствы, экскурсіі, паходы – усё гэта для таго, каб не толькі навучыць дзяцей неабходнаму, але і абудзіць у іх сэрцах чуласць, спагадлівасць, самастойнасць і актыўнасць. Вучыць дзяцей справа нялёгкая, а вучыць быць патрыётамі сваёй краіны справа адказная. Грамадзянскае выхаванне – адно з прыярытэтных у нашай краіне. Я лічу, што прафесія настаўніка творчая. Таму разам са сваімі вучнямі мы ставім спектаклі, рыхтуем відэафільмы, ствараем гульні, удзельнічаем у конкурсах мастацкага чытання. А гэта воўк, шэриф. Рэзка адмоўны персанаж. Чужую работу не паважае. Зразумела. Стосы сшыткаў, планы, канспекты, схемы, мадэлі, алгарытмы – гэта тое, што акружае мяне кожны дзень. Але я ўдзячна лёсу, што разам з гэтым я не ўяўляю сваё жыццё без зносін з дзецьмі. Пры размове з імі я адчуваю бясконцы прыліў энергіі, што дае магчымасць рухацца наперад, дарыць надзею, пазітыў і жаданне быць патрэбным. Яна неверагодная. Яна ідэальная. Яскравый. Яна працавітая. Яна пригожа. Я шчаслівы чалавек. У мяне ёсць дом, сям'я і любімая праца. І я настаўнік.